Привітання, дівчинки і хлопчики. Ой, осторожней. Ой, пробач, коли ласка, сябровка, не зауважила тебе. А что это у тебя за выгляд? Подобається? Атрымалася з мяне сапраўдная прынцэса. Не ведаю, сапраўдная ты ці не сапраўдная, але мне вельмі цікава, ці зручна табе ў гэтых строях. Не вельмі, сяброўка, але я навучуся насіць строй сапраўднай прынцэсы. Значыць, калі ты ў мяне ўрэзалася, ты танцавала як прынцэса? Так, вальс рэпеціравала для балю. Ой, Янка, і навошта табе ўсе гэтыя доўгія спадніцы і балі? Няўжо не хочацца станцаваць які-небудзь сучасны танец? А яшчэ лепш танец будучага. Не, мне больш падабаецца ўсё з мінулага. Там прыгожыя сукенкі, цудоўныя прычоскі. Хіба зручна хадзіць з такімі канструкцыямі на галаве? Гэта быццам носіш вялізны кошык з гароднінай на галаве. Сама ты гародніна. Лепш быць сучасным. Кароткія стрижкі і зручныя джинсы. Хіба табе не падабаюцца бранзалеты, пацеркі, завушніцы? Не вельмі. З імі хутка не пабегаеш і тым больш не паскачаш. А ты ж ведаеш, што я люблю хуткасць, Румал. Затое ва ўсім гэтым так цудоўна танцаваць. Мне так падабаюцца танцы з мінулага. Вальс, мазурка, паланэз. Ой, не, сяброўка. Можаш нават і не пералічваць. Нічога цікавага ў гэтых танцах няма. А якія танцы, па-твойму, цікавыя? Хіп-хоп, джаз-мадэрн, вог. О, гэтыя назвы мне не падабаюцца. Нават у іх нічога прыгожага няма. Адны хп, шчэ, дж, быццам шала гудзіць. Бдж. Ой, не танцуе, а хоча укусіць. А мне твои танцы з мінулага падаюцца такімі скрипучымі, быццам камар пішчыць. Усё, ідзі адсюль са сваімі пчоламі. Танцуй у іншым месцы. Гэта ты ідзі танцаваць свае камарыныя танцы ў іншым месцы. І не падумаю. Падумай. Ой, Гэта я павінна сказаць: «Ой, каравул!» Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне. Толькі я не магу зразумець, ці Яна з Рыся перада мной. Добрый вечер, Надейка, чародейка. Гэта мы. прывітанне, Надзейка. Мы твае худзілкі-глядзілкі. Ой, нешта не верыцца. Ты мяне адразу не пазнала, таму што ў мяне строй прынцэсы? А як мяне можна было не пазнаць? Румал, гэта я, Рыся. Я ў гэтым не ўпэўнена. Гэта чаму? Я проста вельмі прыгожая, правда? А я самая звычайная. Чаму ты мяне не пазнаеш, Надзейка? А можа, з тваім зрокам штосьці здарылася? Мы можам адвезці цябе да доктара. З маім зрокам усё ў парадку, і слых у мяне цудоўны. І чаму тады ты нас не пазнаеш? Таму што я знаёмая з цудоўнымі, выхаванымі дзяўчынкамі Янай і Рысей. Гэта з намі, значыць, Румал. Толькі я пачула крыкі, убачыла, як вы спрабуеце адна адну выпхнуць з пакоя і зразумела, што гэта некія чужыя дзяўчынкі, зусім не выхаваныя. Не, Надейка, гэта мы, твае добрыя знаёмыя Яна і Рыся. А пасварыліся мы з-за танцаў. Вось яно што. А з-за якіх? Мне падабаюцца старадаўнія танцы, Так. такія як вальс, паланэз, мазурка. А мне падабаюцца сучасныя танцы. І моя мара даведацца, якія танцы будуць у будучым. Надейка, скажи, калі ласка, Рысе, што самы лепшы танец – гэта вальс. Румал, што яшчэ прыдумала? Так, гудзелкі-глядзелкі мае, цішэй.
Танцевать я и сама люблю. И подобаются мне самые разные танцы. А лепші які? Можна визначити лепшого танцора, а ось лепший танець – ні. А чаму? Таму што танец узнік тады, калі з'явіўся чалавек. У далекім-далекім мінулым? Так і ёсць. І танцамі людзі перадавалі нейкую гісторыю. Напрыклад, пра ўдалае паляванне ці пра гісторыю кахання. І той, хто больш дакладна перадаваў такую гісторыю, лічыўся лепшым танцорам. Так што танец – гэта прыгожая гісторыя. Уявіце, што ў вас няма ні тэлефона, ні тэлевізара, ні камп'ютера. Гэта складана зараз уявіць. Але што рабіць, калі вы прызвычаліся глядзець фільмы ў адзін і той жа час? Без тэлевізора гэта будзе складана. Але вы ўмееце танцаваць і можаце станцаваць вальс і гэтым танцам расказаць прыгожую гісторыю пра прынца і прынцэсу. А брэйк-дансу можна расказаць гісторыю сучаснага чалавека, які любіць музыку і спорт адначасова. Мы выконваем розныя танцы і быццам падарожнічаем у часе. Быццам глядзім розныя фільмы. І прычым самі ў іх удзельнічаем. Вау! А што дрэннага? Мы атрымліваем асалоду ад сучаснага, цікавімся гісторыяй і ўяўляем сабе будучыню. Значыць, гэта добра танцаваць розныя танцы. Цудоўна, карысна і цікава. Тады давайте танцаваць! Не, лепш наладзім танцавальную раніцу. А зараз глядзім вячэрні мультфільм. Браво, браво, якія ж вы малайцы. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. А потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі. Цікавых сноў, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.